Вітаю вас, гэта пара, з вами Евген Волошин. У Беларусі назрывае выбух, прытым без удзелу дэмсілаў, дэмакратычных актывістаў, таму што ўсё зачышчана, але ўсё адно рэжым чакае нейкага выбуху, і я хачу пагутарыць пра даты, калі гэты выбух можа адбыцца. Так званыя выбары 25 лютага 2024 года, адзіны дзень галасавання, здаецца, поле зачышчана, нішто не будзе замінаць лукашэнкаўцам прызначыць на пасады тых дэпутатаў, якіх яны хочуць. А Лукашенко вельмі неспакойны, так, рыхтуецца да нейкага выбуху, да нейкай дэстабілізацыі. Хто б мог увогуле арганізаваць эту дэстабілізацыю? Дэмсілы, якія знаходзяцца за межамі Беларусі, гэта выключаны варыянт, няма такіх суб'ектаў, хто можа нешта арганізаваць. Такія суб'екты ёсць толькі ўнутры Беларусі. Глядзіце, якая склалася міжнародная сітуацыя. Ва ўкраіне ўсё стабільна негатыўна на дадзены момант. Расейцы, для расейцаў это выгадная сітуацыя. Чаму б не замацаваць поспех, калі Захад паказаў сваю слабасць? Яны не паставілі ва ўкраіну зброю, якую патрэбна было паставіць. У іх праблемы з вырабленнем гэтых боепрыпасаў, усё гэта публічна агучана. Чаму б Расіі не замацаваць свой поспех? Не напасці на Балтыю, не паспрабаваць адрэзаць Балтыю. Але зрабіць гэта расейцам самім, уступіць у канфрантацыю з НАТО небяспечна, у адказ можа прыляцець па Маскве. Таму чаму б не задзейнічаць ужо падрыхтаваныя шматлікія атрады спецназу, падрыхтаваныя яны Карпенковым і Вальфовічам, для таго, каб арганізаваць правакацыю і праверыць баяздольнасць НАТО. Адкажуць, не адкажуць. Які будзе адказ? А ўвогуле, якая тая баяздольнасць НАТО? Гэта адкрытае пытанне, і метадам эксперымента это лёгка можна праверыць. Канешне, Лукашенко не хоча на гэта ісці. Гэта проста для яго засунуць галаву ў вязьму. Это вельмі рызыкоўна для яго, для ягонай сям'і. Яму гэтая правакацыя не патрэбная, яму перасідзець. Яму ўжо намікалі, Макея забілі, атруцілі падчас паездкі там у Ерэван, мне здаецца. Самога Лукашенко, падобна на тое, траванулі ў Маскве, калі быў парад 9 мая. Все адно грамадзянін такі вось незгаворлівы, так, спрабуе нешта манеўраваць на Захад, адносіны наладжваць. Віктор Лукашенко спрабуе там і з украінцамі перамаўляцца з адміністрацыяй прэзідэнта. І на Захад праз дыпламатаў таксама весці перамовы, што мы вось все як раней, все можам адкаціць, вярнуць буферная зона, зона бяспекі для Захада. Яны праводзяць такія перамовы. А вось гэта групоўка Карпенкова, Вальфовіча, яны цалкам прарасейскія, яны ўжо падрыхтавалі падраздзяленні, яны заточаныя на штурмы, яны заточаныя на татальны кантроль, на выкананне любога загаду ад Пуціна. І вось 25 лютага это тая дата, калі можа здарыцца бойня і канфрантацыя вялікая, так? Калі вось гэтыя групоўкі яны могуць сысціся у адкрытай вайне. Я лічу, што это цалкам лагічны варыянт. Калісьці гэты выбух павінен будзе адбыцца. І вось самая зручная дата для гэтага, для вось гэтай адкрытай вайны. І вось тут ёсць шмат цікавых варыянтаў. Калі перамагае групоўка Віктора Лукашэнкі, давайте так яе абазначым, яны размаўляюць з украінцамі, з еўрапейцамі, там строяць сабе там ледзьве не самых шчырых людзей, што все будзе як раней, все будзе нармальна, што зробіцца высновы, калі мы пераседзем вайну. Тады ім прыйдзецца арганізоўваць лібералізацыю, строіць сабе ледзьве там не людзей, якія гатовыя прыняць бел-чырвона-белы сцяг. І это будзе азначаць палёгку і пэўнага кшталту перамены для Беларусі, прынамсі часова. Калі пераможа вось гэтая групоўка Карпенкова, Вальфовіча, тады это все, это поўнае сканчэнне анексіі, это выкананне любога загаду ад Расіі, нападае на Літву, на Польшу, на каго хочаш, на Украіну у незручны для Украіны час. Это можа выклікаць выбух у шэрагах сілавікоў, нават у шэрагах міліцыянераў, там ёсць шмат тых, хто ненавідзіць Лукашэнку, так? Выбух у шэрагах вайскоўцаў. Мы ведаем пра тое, што калі расейцы здзейснілі напад на Украіну, там жа на украінскай тэрыторыі былі і нашыя часці, так? І жыхары Чарнігаўшчыны добра помняць і цэняць, як некаторыя беларускія вайсковыя падраздзяленні адмовіліся проста ісці і ваяваць, яны проста выйшлі, вярнуліся ў Беларусь. Гэта помняць, это і людзі сёння служаць ва ўзброеных сілах, так?
разумеюць, што да чаго і могуць падняць паўстанне. З рэпрэсіямі не да канца зразумела, хто генератар гэтых працэсаў. Ну а тое, што будзе бойня, мне здаецца, гэта лагічна, самы зручны час для гэтага. Якраз такі так званы адзіны дзень галасавання ў межах гэтага дня. Таму сачыце за 25 лютым, за гэтай датай, некалькі тыдняў да гэтай даты, ды не пасля гэтай даты. Можа быць вельмі цікава. Другая дата, на якую варта звярнуць увагу, гэта перавыбары Пуціна ў Расіі. Гэта 17 сакавіка 24 года, ўжо зусім хутка. Ну, здавалася б, ну там адназначна перавыберуць Пуціна. Але глядзіце, якая склалася сітуацыя. Ёсць у элітах вот этих вот расійскіх, так, ёсць шмат алігархаў, ёсць шмат суб'ектаў, якія не задаволеныя вайной, таму што губляюць мільярды і мільярды даляраў. Вы помніце вось гэтую хвалю забойства рознага кшталту бізнэсоўцаў, якія выступілі супраць Пуціна, то сам павесіўся, то сам скінуўся з кватэры, там забойствы жонак і гэтак далей. Но я думаю, што не все трапілі ў фокус, і ёсць людзі, якія вельмі незадаволеныя. Я думаю, што яны маюць кантакты, могуць арганізаваць змову з такімі буйнымі гульцамі ў найвышэйшых эшалонах улады. Это унутры Расіі, так я назваў вам такія вот патэнцыйныя суб'екты. А цяпер глядзім на ЗША. Паглядзіце, што здарылася. Дапусцілі адну стратэгічную памылку ва ўкраіне, не праявілі цвёрдасці належным чынам. Паглядзіце, выбухнуў Ізраіль, так? Колькі яны ўжо, колькі там это сектар газа, 380 квадратных кіламетраў, такая маленькая зона, здавалася б. Ужо каторы месяц спрабуюць разабрацца з сектарам газа, усё непроста. А гэта яшчэ ў гульню не ўключыліся, там, я не ведаю, Іран, там рознага кшталту ісламісты, так, могуць быць вельмі непрыемныя сюрпрызы. У нас эскалацыя ў Карэі ўжо так, ужо, значыцца, палезлі на ражон Кім Чен Ын, Паўночная Карэя. Не такія ўжо карыкатурныя персанажы, аказваецца, маюць даволі якасную зброю. На чарзе што? На чарзе Тайвань, імаверна, так? Дзе можа выбухнуць? Вот магло выбухнуць у Гаяне, ў Лацінскай Амерыцы, здаецца, там пажар патушылі. Балканы. Ну, можна працягваць это ланцужок, то бок вось зла. Расія, Іран, Паўночная Карэя, магчыма, Кітай. Пра Кітай яшчэ пагаворым. Это ўвогуле самы гулец нумар адзін, у прынцыпе, ў гэтай восі зла, калі гэта так. Ну, паглядзіце, все, яны расцягнулі, альбо расцягнуць у будучым рэсурсы Злучаных Штатаў Амерыкі. Это можа быць катастрофа для заходняй цывілізацыі. Такім чынам, амерыканцам трэба выпраўляць эту сітуацыю, выпраўляць не публічна. Пуцін адна з найвялікшых праблемаў на дадзены момант. І калі яго паспрабуюць замяніць, паспрабуюць падгаварыць гэтыя эліты унутры Расіі, то самы зручны час для гэтага это вот гэтыя выбары, калі перад элітамі трэба будзе татальную перавагу сваю паказаць Пуціну. Кітай. Тут вот это найвялікшае пытанне датычна Кітая, так? Хочуць яны змагацца за гегемонію ў свеце мілітарным шляхам ці не хочуць? Калі яны не хочуць, калі яны не цягнуць эканамічна, калі ў іх там эканоміка на мяжы развалу, там ёсць нестабільнасці, так, там будаўнічы крызіс і гэтак далей, калі яны не хочуць, яны вельмі зацікаўленыя ў міжнародным гандлі, ў стабільнасці ва ўсходняй Еўропе, як не дзіўна, так? А Пуцін таксама ім перашкаджае. І калі вось гэтыя ацэнкі правільныя, тыя, што я зараз назваў, то і Кітай паспрабуе падгаварыць, там, магчыма, ў змове з амерыканцамі, эліты ўнутры Расіі, каб скінуць пуцінскі рэжым. Такім чынам, я думаю, што падобнага кшталту шансы ёсць, і нам трэба пільна сачыць за 17 сакавіка 24 года, некалькі тыдняў да гэтай падзеі, некалькі дзён пасля гэтай падзеі. Калі ў названыя даты нічога не адбудзецца, калі мае ацэнкі неправільныя, ну то гэта вельмі дрэнная для Беларусі навіна. Тады чакай сур'ёзнай эскалацыі, нападу на адну з балтыйскіх краін, каб прамацаць баяздольнасць НАТО, на Літву альбо на Латвію, якая актыўна рыхтуецца, умацоўвае межы, вы пра гэта ведаеце. Альбо, не дай Бог, саслабіцца Украіна. І тады напад на Украіну з тэрыторыі Беларусі, які зноўку чытаецца, а чаму не? На жаль, такое можа быць. І тады, на жаль, Беларусь можа пераўтварыцца ў арэну вайны. І тады могуць быць знішчальныя ўдары па Беларусі канвенцыйнай зброі. Карацей, даволі такі трагічны для Беларусі сцэнар, калі не спраўдзяцца спадзевы на названыя мной даты.
Я веру ў тое, я буду сачыць за гэтымі датамі, я веру, што нас могуць чакаць сюрпрызы, ну а калі не, то трэба рыхтавацца да найгоршых сцэнараў.